90 парушэнняў правілаў дарожнага руху, затрыманы адзін п'яны вадзіцель і 4 беспраўніка. Такія вынікі спецаперацыі «Начны горад», якую правялі супрацоўнікі ДАІ сумесна з іншымі сілавымі структурамі. Пасты ДПС працавалі на многіх вуліцах абласнога цэнтра і на выездах з горада. Яны спынялі аўтатранспарт, даглядалі грузы, назіралі за выкананнем правілаў дарожнага руху. І як вынік, інспектары спынілі 395 аўтамабіляў. 28 пратаколаў яны склалі за непраходжанне тэхагляду, 18 за парушэнне патрабаванняў дарожных знакаў і светлафораў, 12 за ўпраўленне транспартнымі сродкамі без дакументаў. Акрамя таго, інспектары аштрафавалі 22 пешаходы і затрымалі аднаго чалавека, які знаходзіўся ў вышуку.